калі 26 красавіка 1996 года, прибачте, 86 года вспухнула белорусская беда, Чернобыльская катастрофа, то про камуністычная ўлада, якая была ў Беларусі, на пачатку маўчала, а потым супакойвала наших людей, што нічога страшнага не адбылося. А потым увогуле наложила табу на праблему Чарнобыля. І толькі Беларускі народны фронт патаемна распаўсюджваў па ўсёй Беларусі улёткі, у якіх гаварылася пра значэнне вялікай бяды і што трэба рабіць людзям. У 1989 годзе, у верасні, упершыню, Беларускі народны фронт арганізаваў вялікую акцыю «Чернобыльский шлях». Это была магутная акция, и люди ехали со всей Беларуси, але улада спыніла рух и у техниках, и у автобусах, и в приватных автомобилях, перекрывали дороги, перекрывали шляхи, не даючи людям приехать у Менск на акцию. И некоторые все ж таки не смогли пробраться. Это был вялізны митинг. У Менску мы шли от Гадзіннікава завода по всем проспекте до дома урада, не глядячи на то, что и шел дождь, люди не разыходились, были такие выступы могутные. Але мяне асабіста вельмі ўразілі выступ людзей з чарнобыльскіх зон, якія расказвалі, як цяжка ім жыць, як нічога ніхто не дапамагае, улада не дапамагае, і як пачынаюць паміраць, асабліва дзеці. А пасля плошчу і ўсю наваколіцу вакол плошчы незалежнасці запоўнілі званы, якія напаўнялі нашу душу і сэрцы. Бом, бом, бом. Памяталі пра гэтую бяду і не забываліся. Трохі калі у трэцюю гадавіну Чарнобыльскай катастрофы улада забараніла нам мітынг, і фронт аб'явіў хвіліну смутку і маўчання. Вся плошча была занята людзьмі, стаялі з плакатамі раёнаў, назва раёнаў пацярпелых ад Чарнобыля у поўнай цішыні. І толькі кожныя 10 хвілінаў мы чулі звон, чарнобыльскі звон. Міжнародны аўтарытэт Беларускага народнага фронта вельмі з кожным разам узрастаў, і людзі з-за мяжы прапаноўвалі аздараўляць дзяцей, бо дзеці наша будучыня. І на пачатку у Беларускім народным фронце мы ўтварылі арганізацыю, якая называлась «Дзеці Чарнобыля». І яна дзейнічала, дзяцей вывозілі на аздараўленне. Але фронт меў аўтарытэт, быў распаўсюджаны як магутная арганізацыя, але юрыдычнага статуса не меў. Нас ніяк не рэгістравалі. Чарнобыльскі камітэт «Дзеці Чарнобыля» Беларускага народнага фронта узначальваў Геннадзь Грушавы, дэпутат Верховнага Савета. І ён неяк так змог зарэгістраваць асобна эту арганізацыю і адышоў ад нашай дзейнасці фронтаўскай і займаўся аздараўленнем дзяцей самастойна. Мы ў фронце не маглі ад гэтай тэмы адысці і ўтварылі сваю арганізацыю «Дзеці Чарнобыля БНФ». Мы распрацоўвалі канцэпцыю нашай арганізацыі і ставілі мэту не толькі фізічнае ратаванне
дзяцей ад Чарнобыля. Гэтым займаўся якраз Грушавы і другія арганізацыі. А мы ставілі задачу фізічнае ратаванне і духоўнае ратаванне дзяцей Чарнобыля. Асабліва это тычылася тых дзетак, якія жылі ў чарнобыльскіх зонах. Асабіста я вывозила дзяцей у Італію, и там проводились исследования по забрудживанию детячих организмов. И я вам скажу, что дети со Столинщины набирали, як нам потом давали выники этих исследований, по 2000 беккерелей, а у итальянцев это было 0. Але дзеці, которые находились за мяжой у хорошем харчаванні, у добрым адпачынку, мора і так далей, за гэты месяц яны ачышчалі у значнай ступені гэты свой арганізм малады. Гэта было вельмі важна, бо ішло половое паспяванне дзіцяці. І ў гэты перыяд вельмі важна, каб дзіця было здаровым. Мы сустракаліся з прадстаўнікамі МАГАТЭ для того, каб гэтыя даследаванні, якія рабілі італьянскія медыкі, вучоныя, каб яны былі даступныя і нашим медикам, бо у нас было тесное супрацоўніцтва з нейрадыцыйнай медыцынай у Менску, і мы бы ім прапанавалі, італьянцам, давайте супрацоўнічаць. Яны так энергічна на пачатку это ўспрынялі, але прапанавалі нам кожны раз прывозіць групу з розных раёнаў Беларусі. Мы так зразумелі, што тут ёсць нейкі падвох. І гэта апраўдалася, бо паступова гэтыя ініцыятывы па вывозу дзяцей зніклі, бо яны не хацелі дзяліцца інфармацыяй пра здароўе дзяцей з забруджаных зонах. Вот была такая праблема вялікая. У 1989 годзе Беларускі народны фронт утварыў грамадскі чарнобыльскі трыбунал, на якім слухалі выступы сведкаў з пацярпелых раёнаў. І гэты чарнобыльскі трыбунал грамадскі прыняў некалькі рэзалюцый, якія потым вельмі прыдаліся дэпутатам Верховного Совета 12-го склікання апозіцыі БНФ у Верховном Совете для выпрацоўку законаў адпаведных, якія тычыліся чарнобыльскай праблемы, чарнобыльскіх забруджаных раёнаў. Дзейнічалі мы у нашем комитете чарнобыльским праз лекараў. У нас была такая установка, что вывозить детей, списки детей, это прерогатива лекараў. А мы, фронтовцы, ажыццяўляем усё астатняе, там, визы, билеты, перавоз детей и так далее. И для того, как гэтыя списки ствараліся аб'ектыўна и сумленна, мы звязваліся і потым увогуле падружыліся з супрацоўнікамі НИИ радыцыйнай медыцыны ў Менску і не толькі. І центр щитоподобной залозы у першай клінічнай бальніцы, онкологічны центр Ольги Олейниковой, центр щитоподобной залозы у Аксакаўшчыне. Мы сустракаліся з профессиональными лекарами и пытались про проблемы и методы
выходжання з гэтай праблемай для дзяцей. Акрамя таго, мы наведвалі дзіцячыя дамы. Это было вельмі шмат поездок наших по всей Беларуси. И особливо хочу вспомнить, у Менску был во всяком разе такой детский дом на Разинской улице, это район Грушевки. Там дети были от месяца от народжения. И там были дети-калеки, чернобыльские дети-калеки. Ну, например, девчинка, якая от народжения была без слухового апарату. Дзяўчынка, якая нарадзілася замест ножак з ластамі. Один хлопчык нарадзіўся з адной рукой. І яна была вельмі вялікая, а ножкі былі маленькія. І праблем там было столькі шмат, што цяжка перадаць. Многія маці не адмаўляліся ад такіх дзетак, але іх утрыманне патрабавала спецыяльнага дагляду, спецыяльнай апаратуры. Таму яны кожны дзень прыходзілі да сваіх дачушак, сыноўчкаў і разам з абслугоўваючым персаналам глядзелі за сваімі дзецьмі, вот такімі несчастнымі. Дарэчы, гэтага хлопчыка з адной ручкай потым усынавілі за мяжу, обещали протезы зрабіць, бо улада не давала ніякіх магчымасцяў для лячэння і выратавання гэтых дзетак. Мы звязывались с нашими сябрамі за мяжу, каб просили про дапамогу. Але сутнасць была такая. Мы на пачатку высветлялі ў канкрэтных медычных установах праблемы, што трэба, вот як на этом дзіцячым доме на Разинской улице, трэба было дарагі вельмі апарат для дыхання таких деток, у которых были тяжкости. И тады говорили нашим спонсорам, и яны приезжали уже непосредственно с потребами. Але улада и тут нам подставляла подножку. Так одного разу ішоў спецыяльны вялікі конвой с медабсталяваннем и леками с Австрии. И там стояло мое прозвище, як атрымальніка, як прадстаўніка Беларускага народного фронта. Але аддалі гэты конвой с подаренной белоокой лекару. Не глядячи на тое, что там стояло мое прозвище, она его приняла, и только праз гэтага спонсора я даведалася, калі он стал цікавиться, дык атрымалі ці не атрымалі тыя, кому я обещал. Ну, стали высветлять ситуацию, и высветлилось, что не атрымалі. А патлумачылі, што мы в этом не виноваты. Мы не ведали, что вот сегодня пришла эта допомога. Але спонсор покрыўдзіўся и больше не присылал никаких допомог. Вот так урад коммунистичный белорусский ставил усялякие перешкоды и подножки, каб не лечить детей, каб не ратаваць и далее. Нам вельмі шмат дапамагаў один человек з Нямецчыны, Вернер Лангенбан. Мы таксама з ім звязвались, говорили про наши потребы, он приезжал и больше того, и привозил те аппараты, леки, якія трэба были. Мы их атрымоўвалі только як для атрымоўвалі, каб перадаць адразу. Мы не распаковывали эти усе добрачынныя падарункі. И вот гэты человек, Вернер Лангенбан, стварыў у Нямецчыне спецыяльны чарнобыльскі фонд и по ўсёй Нямецчыне збіраў грошы для дапамоги беларускім дзецям. И таким чынам з розных краін мы атрымоўвалі розную дапамогу. И шлях был вядомы, растаможыць и отдать тому, кому это прызначалася.
Вот одного раза я поехала на Славинское, на Растаможку, а мне сказали там працовники, что за Растаможку треба, вышел новый указ президента, треба платить гроши, и вельми вяликие. Ну, я запярэчыла, что это дапамога добрачынная для шпиталёў. Это не нам, мы не будем их распаковывать, мы одразу передадим. А это не важно. Вот раз у них там дзесьці у Аўстрыі ці яшчэ дзе ёсць такія грошы для того, каб памагчы, то знойдуцца грошы і для того, каб растаможыць. Ну, тым разом я отдала свою зарплату на эту растаможку, але, конечно, продолжать по таких законах, ну и было тяжко, и сами наши люди, которые помогали за межи, они, ну, инициатива и энергия, конечно, утекала. Вот так помагала у Двухкосі комуністична влада тоді дітям Чорнобиля. И так, одного раза мы были в Хонинском районе, и там помирала мама, ей было двое детей, и батька, назираючи за своей дочкой, яка мела шеры такие, выгляд жудасный. Видать, на ей было адлюстрована печатка смерти. И он, уже привыкший, что нигде допомоги нема, сказал такую фразу: «Отрутили нас, вот и помираем на своей землице». Я хочу сказать, что не глядячи на то, что сённяшний промосковский урад на Беларусі не дапамагае, не ратуе, а наадварот усё робіць, каб беларусы паміралі, у тым ліку і ад Чарнобыля. Сёння нельга нам сядзець, склаўшы рукі. І мы ўжо сёння павінны думаць пра будучыню, бо скончыцца рэжым калісьці, скончыцца скора. Скончится война в Украине. И что? Мы тогда приедем и будем начинать думать, как нам будовать нашу краину? Не, нам сегодня треба усім разом поднимать нашу, ну, я хочу сказать со своего боку, нашу белорусскую культуру, наши деды, нашу литературу, мастацтва. Акрамя ўсяго таго, што гаварылі і папярэднія выступоўцы. Для чаго это трэба? Каб нашыя душы напоўнілись годнасцю, гонарам, што мы беларусы, што мы вялікі народ. І калі гэта будзе ў нас, то мы ўсё пераможам. Моя нябожчыца мама калісьці мне гаварыла, калі любоў да бацькаўшчыны перапоўніць усё сэрца, вырастаюць крылы. А Янка Купала сказал: «Пора у руки брать походни, вставать, ісці ноч рассветлять, бо что не возьмете сягоння, того и завтра вам не взять. Живе Беларусь!»